Я прыйшоў дапамагчы, Мікі. Я сябра, саюзнік, Дзед Мароз, які заўсёды з табой. І майце на ўвазе, мае эльфы вельмі дасціпныя. Дасціпныя? Навошта яны мне? Я чуў, вы трапілі ў бяду. Вы дапамаглі мне ў цяжкай сітуацыі. Зараз я вам прапаную дапамогу сваю і сваіх уплывовых сяброў. Эльфаў? Эльфаў? Так, вы сказалі эльфы. У мяне няма праблем, Мэтсю, ніякіх праблем. Няўжо. У нас ёсць для вас падарунак. Праўда? І што ж гэта такое? Гэта прэс-пап'е, прыціскаць наяўнае пасля нашай здзелкі. Падобна на пісталет. На прэс-пап'е. У адрозненні ад нашай радзімы, тут зброю забаронена. Ездзіць на велосіпедзе ноччу без фар таксама, але закон толькі рэкамендуе.